Вітаю гаспадарства. Давайте сегодня разберем проект интервенции России у Беларусь. Потому что поступае шмат пытанняў, дзеля чаго гэта ўсё робіцца, якія наступствы, а што далей. Тому давайте разберем. Глядзіце, пачнем мы з самога тэрміна інтэрвенцыя. Інтэрвенцыя гэта ваеннае, палітычнае ці эканамічнае ўмяшэнне адной ці некалькіх дзяржаваў на ўнутраныя справы іншай краіны, парушаючы яе суверэнітэт. Я разумею, што людзі, якія цікавяцца палітыкай, якія сочаць за павесткай дня Беларусі, мы пабачылі, што усе гэтыя тры пункты яны падыходзяць, але давайте па пальцах разбярем. Военная интервенция. Российские войски находятся на территории Беларуси, войсковые базы. У 22-м годзе отбыўся напад российских войскаў на территорию Украины. ЧВК «Вагнер» зайшлі у Беларусь і не мае фактаў таго, што яны выйшлі. Беларусь выкарыстоўваюць як пляцоўку, беларусаў выкарыстоўваюць як сілу дзеля вырабніцтва боепрыпасаў, лекавання недабітых підараў, расійскіх салдатаў, прабачце словы сінонімы, рамонт тэхнікі і так далей. Я думаю, гэтага дастатня. Эканамічная інтэрвенцыя. Беларуская эканоміка полностью залежыць ад расійскай эканомікі. Крэдытаванне, энергарэсурсы. Паступова наша краіна паглынаецца Расіяй. Я думаю, тут таксама тлумачыць нічога не трэба. Палітычная. Глядзіце, нам ужо навязалі двумоўе, і ўсё бы нічога. Ёсць краіны, дзе і па 4 мовы. Але там немає свінасабачай. І вось як у нас узнікла другая дзяржаўная мова, чамусьці наша адзіная родная мова, яна патрапіла пад пагрозу знікнення. Навязывается русский свет. Вы поглядите, як працуе пропаганда. Адміністрацыя акупацыйная Лукашенко, яна не зацікаўлена у карысці беларускага народа. Яна неяк толькі свае нейкія зацікаўленасці, інтарэсы адстойвае. І тое, тут трэба падкрэсліць, што гэта кішэнная адміністрацыя Крымля. Таму што калі Лукашенко ён нават сернуць не можа без дазвола Пуціна, таму ён перыядычна лятае да Кремля, до Путіна, до Росії. Як мог. Патлумачыў, і давайте пераходзіць да пытанняў. Пытанне дзіўнае для мяне, дзеля чаго гэта ўсё робіцца, навошта нам трэба прызнаваць інтэрвенцыю Расіі ў Беларусь. Гаспадарства. Дзеля таго, каб адказаць на пытанне, у якім статусе зараз знаходзіцца Беларусь. Рэжым Лукашенко і беларускі народ гэта адно цэлае ці гэта розныя паняцці? Ці павінен беларускі народ адказваць за злачынствы рэжыма, у тым ліку і за напад расійскіх войскаў з тэрыторыі Беларусі на тэрыторыю Украіны? Увогуле, самае асноўнае пытанне, вось чым зараз з'яўляецца Беларусь? Гэта саагрэсар ці гэта ахвяра? Народ, якой патрапіў у пастку, і ўвесь цывілізаваны свет глядзеў, як у нас фальсіфіцыруюць выбары, як у нас парушаюць правы чалавека, як у нас забіваюць людзей, у нас людзі знікаюць. І нам выказваюць заклапочанасць. Калі мы самі не возьмем вось гэтыя палітычныя рухі ў свае рукі, то нічога не зменіцца. Па законах Беларусі акупаванай мы з вами з'яўляемся тэрарыстамі, экстрэмістамі, наймітамі і так далей. І вось тут я хочу, насамрэч, важліва падкрэсліць тое, што калі мы не прымаем інтэрвенцыю Расіі ў Беларусь і спрабуем вызваліць Беларусь, а я бачу заклапочаных шмат, і насамрэч пара бы ўжо зрабіць беларускае войска, але асноўнае, трэба рабіць гэта па законе. І калі мы не прызнаем інтэрвенцыю Расіі ў Беларусь, калі мы не прызнаем, што Беларусь акупавана, то тады працуюць іншыя законы. Тады мы аўтаматычна становімся акупантамі, тому што мы выехалі і ствараем узброеныя атрады, якія будуць уваходзіць у незалежную Беларусь. Вось тут самі задумайцесь, калі ласка, перад тым, як задаваць такія пытанні. Добра? Вось, калі ласка, пішыце ў каментарах, можа, щось я неправільна разумею, але я хочу давесці сваю думку, і я буду працаваць у гэтым пляне, таму што са мной працуе каманда, насамрэч, добрых юрыстаў, якія разумеюць, што адбываецца. Вось, гаспадарства, яшчэ ад сябе хочу дадаць такую рэч, што інтэрвенцыя, яна тое, што зараз адбываецца ў Беларусі, яна горш за акупацыю, таму што, вось, як я ўжо і казаў,
акупант гэта адкрыты вораг, яго можна вынішчаць, яго неабходна бараніць свой край. Гэта ідзе барацьба. А інтэрвенцыя, яна паглынае уціхую. І тое, што зараз адбываецца ў Беларусі, яно можа прывесці да грамадзянскай вайны, таму што шмат манкуртаў з'яўляецца, людзям, на людзей цісне прапаганда, яны там ужо нейкі рускі свет, там што-то такое. Ну, мы згубім краіну. Таму я бачу тупа неабходнасць спачатку прызнаць на сваім узроўні беларусаў, свядомасці, там, кар'ераў, афісол і так далее, што ў нас там яшчэ є, што Беларусь мы страчваем, што адбылась ужо інтэрвенцыя, і менавіта з 96-го года, зараз я за гэта патлумачу. Ось, потым мы распрацуем новую форму гібриднай акупацыі. Тут таксама хочу супыніцца. Глядзіце, спадарства, УКР, калі было галасаванне, людзі насамрэч не разумелі, за што яны галасуюць. За акупацыю, за інтэрвенцыю. Іціць, калаціць. Я даволі шмат часу аддаў на тое, каб патлумачыць. Закідаў дакументы, папкі дакументаў з тэкстамі, сам зачытваў, рабіў прэзентацыі. Спадарства, мы галасавалі за інтэрвенцыю, а гібридная форма акупацыі гэта ўжо будзе наступны крок, яго трэба распрацаваць, і на гэта трэба вельмі шмат рэсурсу, на гэта трэба грошы, на гэта трэба экспертызы, на гэта трэба эксперты. Мы працуем бескошна. Ось, у канцы відэо хочу звярнуцца яшчэ да беларусаў. Так, за 96-й год перыядычна таксама прылетае такое пытанне, чаму з 96-го? Спадарства, калі мы не будзем абапірацца на вось гэтую гісторыю, на гэтую мінуўшчу, як будавалася вось гэтая сістэма, то мы тады, просто была прапанова, давайте з 20-го. Нет, толькі 96-й год, таму што ёсць факты ўплыва Расіі. І вышэй, раней у роліку я казаў пра вось гэтыя 3 пункты, пад якія Беларусь трапляе. Дык вось, па-першае, 96-й год, таму што каб зрабіць высновы, каб пабачыць, дзе мы зрабілі штось не так. І вось, каб такіх памылак просто банальна больш не было. Па-другое, тут уже такое больш цікавае пытанне. А я скажу, таму што наша так званая апазіцыя, яна зацікаўлена з 20-го года, таму што самі прымалі удзел у фарміраванні гэтага рэжыма. Добра б, калі б я такога не чуў, але давайте весці перамовы з Расіяй. З кім? З вар'ятам? Як можна весці перамовы? Тут не ўсё так, там вось давайте дамаўляцца, там палітыка, карацей, у мяне эмоцый не хапае. Таму, яшчэ раз просто падытожу, прабачце за сумбу. Першае, робім высновы, робім працу над памылкамі з 90-х гадоў, калі пачалася інтэрвенцыя. Другое, глядзім, хто спрыял з так званых дэмсілаў на сённяшні дзень, вось так званая апазіцыя, які спрыяў станаўленню гэтага рэжыма. І ўражанне становіцца, што яны працуюць на гэты рэжым. Усіх усё задавальняе, а самае галоўнае, задавальняе Крэмль, ФСБ, КДБ, вось такая аморфная апазіцыя. Ад мяне імёнаў, прозвішчаў не пачуеце, таму што пачнецца срач. Як толькі ў мяне будзе даказальная база, я абавязкова здыму ролик. Просто не мае часу у мяне пакуль на гэта. Я спадзяюся, што іншыя блогеры мяне падтрымаюць. За важнасць інтэрвенцыі, каб па законе стварыць сваё вызваленчае войска, патлумачыў. Тое, што галасавалі за інтэрвенцыю, а не за акупацыю, таксама патлумачыў, мы будзем распрацоўваць разам гібридную форму акупацыі. Таму што, я з камандай палічыў так, што у міжнародным праве ёсць прабелы і трэба іх закрываць. Не можа тэрміналогія 19 стагоддзя поўнасцю падыходзіць на тыя падзеі, якія адбываюцца ў 21 стагоддзі. Я так лічу. І калі я гэта дакажу, гэта будзе вельмі крута. Вельмі хочацца адчуць ад вас падтрымку. Калі ласка, напішыце. Ось, таму што пераходжу ўжо на эмоцыі, але гэта крута, гэта шчыра. Так, падаецца, ўсё патлумачыў. Адзінае, што яшчэ, не адзінае, хачу яшчэ вось на што звярнуць увагу. У УКР, я думаю, што гэтыя людзі, яны сумленныя. Да, самому смешна. Яны проста прагаласавалі, не хацелі галасаваць з-за таго, што яны не разумелі. Я думаю, што я патлумачыў.
адрозніванні інтэрвенцыі, акупацыі і што мы вводзім новую форму гібриднай акупацыі. А можа быць, гэта проста людзі, якія зацікаўлены былі, ну, няхай яно адбываецца як і е. Ось, таму што, ну, з 80 чалавек, 79, калі быць карэктным, прагаласаваў толькі 41 за такі моцны і важны праект. Хаця на наступны дзень я адчуў падтрымку і пабачыў яе ў афіцыйных лістах. Рух Каліноўцы, полк імя Кастуся Каліноўскага, Геральдыка, Байпол. Ось, замацую гэтыя лісты таксама. Ось, і што? Да перамогі разам, я спадзяюся. Нет, я ўпэўнены, у нас усё атрымаецца. Але давайте, як і раней рабілі нашыя продкі, усё рабіць па законе. Да, эмоцыі гэта крута, шчырасць гэта крута, усё у нас атрымаецца. Што хацеў яшчэ сказаць? Спадарства, асабіста мне, як кіраўніку праекта, грошай не трэба. Я зараз знаходжуся ў войску, лепшая армія ў свеце, ось, таму грошы ў мяне є. Я на іх не разлічваў, я прыехаў за ідэю, і я спадзяюся, да мяне є давер. Ось. Але калі іх даюць, то, ну, гэта насамрэч мне дапамагае. Спадарства, у мяне каманда, якая працуе бескоштна. У нас не мае грантаў, тут таксама хочу звярнуць увагу. Не хочацца сесці на гранцкі юг і рабіць тое, што табе будуць казаць тыя, хто табе яго даў. Дык вось, фінансавання у нас не мае па апрыорі, таму што, ну, я не веру ў фінансаванне, каб яно было проста бескарысным. Але тэма важлівая, і мае юрысты, яны працуюць бескоштна. Трэба штосьці есці, трэба гадаваць дзетак, трэба плаціць за кватэры. І вось тут, я, прабачце, напэўна, першы раз проста папрашу, калі вы будзеце закідаць грошы, я буду вам вельмі ўдзячны. Пад відэа картрахунак пакіну. Гэтыя грошы ўсе пайдуць на каманду. Таму што даказаць тое, што зараз адбываецца, вельмі цяжка. Таму што акрамя галоўнага ворага Расіі і вось гэтых марыянетачных рэжымаў, я бачу яшчэ ставяць палкі ў кола ўжо ў еўрапейскіх краінах, але не еўрапейцы, а тыя, якія лічацца нашымі паплечнікамі. Я думаю, вы разумееце, пра што я срач разводзіць не буду. Карацей, прабачце за сумбур, прабачце, што так доўга. Гэта важліва. Я, можа, щось забыў, але гэта было шчыра, і у мяне ўсё. Пішыце, калі ласка, на што яшчэ трэба адказаць, на якія пытанні. Беларусь будзе вольнай. Акрамя Беларусі мы прыбярэм гэтыя апендыксы типа Прыднестров'е, Абхазія. Вось гэты весь уплыў расійскі. Мы дапаможам цывілізаванаму свету па законе вось прыняць гэты тэрмін, і ўсё у нас атрымаецца. Жыве Беларусь, слава Украіне. Гуамарджа Цакатвелас. Нех жыве Польска, алга Казахстан, усе цывілізаваныя краіны, да перамогі. Все у нас атрымаецца. Прабачайце, хвіліначку яшчэ ўвагі. Асноўнае, не асноўнае, а важлівае, зноўку для неразумеючых. А дальше-то што? А дальше, давайте пачнем з сябе. Я гэта кажу неаднакратна. Калі мы такімі органамі, як КР, офіс, там яшчэ у нас щось ёсць, разуменне людзей, саміх беларусаў, зразумеем, што адбываецца, інтэрвенцыя Расіі ў Беларусь, прыняццё новай формы гібриднай акупацыі, што адбываецца акупацыя, вынішчэнне ідзе нацыі. Ось, тады наступны крок, вось пра будучыню я кажу, мы можам звяртацца ў розныя інстытуты цывілізаваных краінаў. І вось тут гэта важна. Калі мы самі не прымаем гэтага, як мы можам кагосьці прасіць аб гэтым. А вось зараз усё у нас атрымаецца. Жыве Беларусь, слава Украіне.